Вітаю, шановная грамада. Мае імя Вольга Мікалайчык. Я рэжысерка, сцэнарыст, грамадская актывістка, журналіст. Зараз я знаходжуся на плошчы Перамогі. На жаль, тут нават не гарыць свяшчэннае вогнішча. За маёй спиной выбіта подвиг народа бессмертен. Але што ж за бессмерцие такое, што мы так кепска з вами жывем? Таму я тут. Дзеля таго, каб паведаміць вам, што я разам з камандаю Міколы Статкевіча буду вылучацца кандыдатам у прэзідэнты. Нас будзе больш за 30 чалавек. Нам не трэба выбары. У нас няма выбараў, не гледзячы на тое, што ёсць подвиг. У нас выбары скралі. Але мы пойдзем у кандыдаты менавіта для таго, каб разам з вами з'яднацца, пагутарыць, знайсці выйсце, каб разам з намі выйсці на вуліцы. Подвиг наш бессмяротны, але жывем мы кепска. Таму што старшыня калгасу Лукашенко давёў гэты калісьці калгас свой да банкрутства. Зараз ён да банкрутства давёў краіну у цэнтры Европы і пераўтварыў яе ў вялікі калгас, где раскрадзена і карумпавана ўсё. Таму я хачу, каб падчас выбараў мы стаялі з вами пад бел-чырвона-белым сцягам на вуліцах, размаўлялі, шукалі выйсце і ўрэшце рэшт сказалі разам: Лукашенко, сыходзь, пакінь краіну у пакоі, пакінь народ спакоя. Подвиг народа бессмертен. Жыве Беларусь!